на так званой конференции на сходе і лжеактывістаў, імітатараў барацьбы з рэжымам Лукашенко, удзельнік прэзідэнцкай кампаніі 2020 года Віктор Бабарыка задаў вельмі простае пытанне, простае да геніяльнасці. І гэтае пытанне нібыта гармата разарвалася ў гэтым зале і потым у інфрапрасторы. Яе вельмі моцна абмяркоўваюць. Дзе вынік за 6 гадоў? Ксюша, здароў. Прывітанне. А чакай, У нас чакай. сёння такая вельмі цікавая размова, я лічу. Давай зараз запытаемся, як нас чутно, праверым контакт. Ты ж ведаеш, я могу так выходить у эфир, полгодины у эфиры, а меня никто не чуе там, а меня вообще нет, короче. Так, к Конечно. Бабарике отношение однозначное. Газпром, Кремль. Но этот случай показывает методы работы Димсил. Именно про это я и хочу поразмаўлять. Именно про методы работы. Как бы там ни было, ён удзельнік палітычнага поля. І калі б у нас была нармальная краіна, мы просто бы галасавалі. Ну і я бачу, мы б, напрыклад, з Клім Сергам яго праігнаравалі бы, за ім бы не пайшлі. Так, очень экстремистское название стрима. Ну все, нормально нас слышно. Окей, тады сябры пачнем. Вось, паколькі усім нам давно вядома, што праца дэмсілаў за мяжой у многіх беларусаў, которые і за мяжой, і ў сродку краіны даўно атаясамляецца не толькі з міжнароднымі сустрэчамі і прыгожымі справаздачамі, са здымачкамі, але і, на жаль, са злівам ініцыятыў, пасадкай людзей у Беларусі, дзікпікавымі, секс-скандаламі, скандаламі з грашыма. Вось. Таму пытанне, дзе вынік, ну вот так вот бабахнула. І да, замест адказа Бабарыку, ну, на мой погляд, пачалі гасіць. Я зараз не буду казаць пра любимую блогерку Ксюши Вольгу Токарчук і пра франыкаўскага гэтага чалавека Саленкова. Дарэчы, Саленко, ведаеш, на каго ён падобны, мне падаецца? На Не. гэтага, на Уладзіміра Мацкевіча, нібыта сын яго. Он яшчэ так размаўляе, як прапагандыст такой, типа, ну што, паехалі Ну, ён там. вельмі прафесійны, у яго мова распастаўленая, стоит аддаць должное. У адрозненне ад той жа Такарчук, ён хаця б размаўляе прафесійна і прафесійны прапагандыст. Вось так. Ну, у адрозненне ад Ольгі Такарчук, ён перад эфірам не ўжывай азверін, да. Ладно, мы сёння не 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 так пра іх. это. Сябры, мы сёння хацім разабраць менавіта гэты эфір. Ну, лічыцца, што наша картапляное еўрарадыё, філіал Russia Today, яно лічыцца такім найбольш прафесійным, і некаторыя чальцы, ну, типа былыя сакратары Коордынацыйнай рады арыентуюцца на іх як на паказчык цікавасці беларусаў да беларускай павесткі за мяжой. Вось. І, значыць, ветэран грантавай журналістыкі Зміцер Лукашук вот, размаўляў з экспертам па гендеру, па майтках Ірынай Сідорскай, якая ўвогуле пра што заўгодна будзе разгаварваць. Ну, дарэчы, цяжка вельмі слухаць яе голас такі, як у гэтай, как это, была такая кніжка про Элли в стране чудес, про Страшилу там, да, и там были вот Так. эти вот всякие Бастинда, там вот эти вот страшные жанчыны с такими голосами. Я смотрел кино. Вот, ну и что? Быццам бы яны атрымалі рэдакцыйную задачу, ну, Сідорская У мусіць гэтым не таксама рэдакцыйную. сведчыць тое, што не толькі што Сідорская прыйшла з гэтай размовай, але ж вось Саленкоў, Сакарчук, яны кажуць яшчэ там іншыя, я не помню, мы абмяркоўвалі, не помню імя на прошлым стрыме, і шмат такіх людзей, але ж гэты стрым Сідорскай менавіта цікавы тым, што гэта асобны стрым менавіта адборнай прапаганды. Вось увесь стрым.
Вось там няма нават ні адной строчкі акрамя пра тое, каб казаць, якая Света малацец і Бабарыка як аблажаюць. Ну, то бок, либо яны навучыліся добра ад Тура і Азаронка, либо Туру і Азаронку прыйдзецца браць новую метадычку і ўжо браць прыклад з картофельнага нашага журналіста з метра і з картофельнай эксперткі Сідорскай. У мяне Што падчас прагляду, дарэчы, было адчуванне такое, што я гляджу перадачу, я не глядзела Салав'ёва, можа, апошні раз гэта было ў, можа, якім 2007 годзе, калі па тэлебачанню я нешта такое бачыла. Але ж у мяне было стойкае адчуванне, што я гляджу выразкі канала Балаганов. Вось ён любіць паказваць вось гэтую адборную прапаганду, як там укранацысты, ўсё гэтае. Але ж яна прафесійная. Яна прафесійная, але ну такая абсурдная. И вот от гэтага эфира Еврорады у меня было точно такое же впечатление, как от вот тех кусочков, которые я видела Соловьева. Вот один у один. Вось. Гэта прафесійнее, чым Азаронак і Тур умесце ўзяты, я б сказала. я люблю Менавіта ў Еўрараду. сэнсе прапаганды вось такой жоўтай вельмі. Я люблю Еўрарадыё, і мы пачнем з таго, што Зміцер, як прафесійны чалавек, сразу абазначыў фрэймы дыскусіі, вось, і загнаў, а можа яна сама добраахвотна зайшла, вось, Сідорская типа узяла на себя ролю разашараваўшагася адэпта Бабарыкі ўзору 20-го года, вось, і перавяла гэтае простае пытанне, дзе вынікі, мінула 6 гадоў, да гары нагамі. Яна прыцягнула какой-то КПІ, я ўвогуле не панимал, я ж гэтую дадатковая вартасць, менеджерскі падыход, аўдытар, рэвізор, вось. Ну што? KPI І гэта выміральная адзінка, але ж у палітыцы таксама ёсць нейкія адзінкі, але ж яны не такія. І ўвогуле KPI гэта не адзіная мера, каб мерыць вартасць праекта і яго паспяховасць і ўсякае такое. І тое самае у медыа, у палітыцы ёсць сваі нейкія адзінкі, якімі можна вымяраць эфектыўнасць. А яны таму кажуць, што вось ён прыцягнуў сюды KPI, які сюды не пасуе. Але ж хто сказаў увогуле пра KPI? Вы самі гэта пачалі, але ж нейкія адзінкі для вымярэння эфектыўнасці павінны быць. Нават калі Света такая цудоўная, павінна быць тады, вось мы вырашылі гэтае пытанне, вось з гэтымі краінамі мы дамовіліся. Гэта таксама вымяральна. Гэта можна прадэманстраваць, можна зрабіць нейкую прэзентацыю для народу, што мы за 6 год дамагліся. Вось менавіта не вада, вось не вот гэта бла-бла-бла. Ну, Ксюш, мы про гэта паговорым ніжэй. Мы про гэта паговорым ніжэй, как бы ты, як жанчына, заўсёды бяжыш наперадзе падзей. Я зараз хацеў падняць такое дзіўнае пытанне, ну, на мой погляд, што спадарыня Сідорская пайшла ва ўсе цяжкія і загаварыла пра адказнасць Бабарыкі перед выбаршчыкамі. Я зараз прапаную паставіць кино, да, то есть видео, где она кажа это. Ну, там, сябры, больш за минуту, но варта гэта праглядзець. Як кандыдат у прэзідэнты, і мы збіралі за яго подпісы. І тады ў мяне пытанне: а вось дзе твая менавіта палітычная адказнасць перад тымі патэнцыйнымі выбаршчыкамі, якія, ну, напрыклад, падпісаліся за цябе? Вось яшчэ раз, гэты 435 тысяч подпісаў. І гэтыя людзі, мы шмат пра гэта ведаем доказаў, калі яны былі у дзяржаўных арганізацыях, яны страцілі працу. Меншая частка там страціла кар'еру, яны сталі не там благанадзейнымі і гэтак далей. Частка гэтых людзей была ў турмах, частка людзей страцілі радзіму. Зразумела, што адказнасць за рэпрэсіі нясе рэжым, гэта 100%, але палітычная адказнасць за гэтую мабілізацыю ляжыць у тым ліку на Віктары Бабарыкі. І ў мяне тады вось менавіта як у выбаршчыцы пытанне: а што вось будзе далей? Да, вось вы былі ў турме, гэта зразумела, але вось зараз вы выйшлі, вы аднавіліся.
Ну і займайце тую ролю, якую як бы вы нам абяцалі, не абяцалі, але гэта было. Не чакайце, што вас кудысь. А тут от Бабарыки за 30 плюс дзён говорят, что павінна быць нейкая ад яго адказнасць, калі гэты чалавек за 30 плюс дзён змог мабілізаваць на паўгады людзей, што ён перад німі несе вось гэтую адказнасць, то ён вялікі чалавек, я лічу. Вось, на Не, паўгады. ну, как бы 30 дзён, ну, а потом же ён сядзеў у турме. Ну, как вот сказать, Менавіта я пра гэта і чувак кажу. выходит с тюрьмы, полгода он как бы час только на воле. А что ты зарабіў за гэтыя гады? Ну, мне так падаецца, гэта вельмі дзіўна. Может быть, калі б і рынку пасадзіць там на годзік 2, 3, 4, і потым яна прыйдзе, а что ты там зрабіла? Ну, это же дзікуха. Я, напрыклад, заўсёды за палітычную адказнасць, да? Але чаму Ірына Сідорская, карыстаючыся этими бульбянымі эфірамі, да, чаму яна не накіроўвае свае как бы пытанні людзям, якія гэтыя 5,5 гадоў рэальна кіравалі этымі структурамі, каардынацыйнымі Є радамі, этімі... питання до народного ультиматума і Насти, як її, Роуда? господи, у якої матері недавно вийшла, Костюгова, ось. Где питання до Костюгової, яка виводила людей? Де питання до Матолька, який посадив стільки людей? Де питання до Азарова, який підставив стільки людей? Где питання до Вечорки з ЧКБ? Где отказность за гэтые проекты? Мне уже язык болит повторять одно и то же. Рацей, мы просто нагадваем, да, вот некаторыя кажуць, што вы там з гэтай Ксюхай троце, это все уже давно вядома. Гэта трэба паўтараць, сябры, каб вы не Звук забывалі. пропал, пишут. Звук пропал. Нет, ничего не Наверное, отключал. тебе. Ничего не отключал, сейчас все работает very well. Есть звук. Сейчас пишут, есть. Окей. Добре. Так, да, і калі ўжо Сідорская выступае ў якасці эксперта, хаця ну насамрэч, ну які яна эксперт, да? Яны там сядзяць, гэтыя эксперты там понаехалі, да, там типа, і сядзяць красуліны, ці шрайбманы, мажэйкі і все что-то, то, што трэба, то яны і пераказваюць. Падыход павінен быць адзін. Калі у вас ёсць пытанні да Бабарыка, разделайте яго, калі ёсць за што. Ну і тады ўжо, сябры, калі ласашка, давайте і у Светланы Георгіевны, у Латушка там пытацца, да, пра Мельнікавых, пра Нават тады не да Бабарыка Верамейчыка. пытання. Я скажу, што не да Бабарыка пытання, а да Машы Калеснікавай, якая увесь жнівень вадзіла людзей і казала: хлопчыкі, мы вас спасем. ОМОНу. І вось яна вось показывала гэтыя сардэчкі, казала: выходите, мы же не нарушаем закон, мы только по закону, люди, пишите письма, люди, делайте вот это. И знак с Колесниковой призывали весь жнівень и частку вересня до того, как люди выходили. Где вид спрос? Где пытание до знака и Колесниковой? Бабарыка на той момент уже 2 Не, месяца слухай, сидел. Ксюша, Я не ну люблю ты Бабарыка. уже, ну, я табе так скажу, я, напрыклад, не разглядаю ані знака, ані Калеснікаву, да, ну, таго 20-го года, чтоб у іх там штосьці пытацца. Ну, сур'ёзна, то бок, ну, А понятно, я что... лечу. Не, ну, гэта ж твоя справа. Ну, просто Так. что у іх зупэўне іншая адказнасць, чым у тых, которые зараз 6 гадоў кіравалі Конечно. працэсамі тут. Што яны? І я табе скажу, што яны, як бы там ні было, яны страданулі, да? І я табе скажу, паехала Маша вучыцца, яе не бачна, всё. Ну, сур'ёзна кажу, Нет, да? нет, яе бачна, просто не ў СМІ яе бачна, але ж яна займаецца палітыкай, там у мяне ёсць пытанне да яе, і знака таксама бачна. Ну, я что-то не бачыў, ні знака, не... Добра, все, не будем. Мы сёння пра спадара Віктора Дмітровича размаўляем. Так, і давай зараз таксама цікавыя былі рэчы пра палітычны капітал. І Бабарыкі параўноўвала спадарыня Ірына і, значит, Ціхановскай. Зусім мала ў параўнанні з імі, але палітычны капітал, наадварот, у яго значна больш вялікі, бо ён яго не расходваў. А вось тая самая Святлана Ціхановская,
яна свой палітычны капітал усе гэтыя 6 гадоў расходвае на тое, каб, ну не ведаю, вырашаць нашыя спрэчкі, нашыя канфлікты, усе гэтыя скандалы, ну там не ведаю, вакол каардынацыйнай рады гэтак далей. Яе капітал расходваецца, а яго капітал ён усе гэтыя гады назапашваўся. І таму у яго велічэзны палітычны капітал. Але Ну, тады і атрымоўваецца, шаноўнае гаспадарства, што если палітычны капітал Ціханаўскай 6 гадоў расходаваўся, дык пытанне Бабарыкі тады яшчэ больш лагічнае і трапнае. А на што ён был израсходван і што беларусы атрымалі ўзамен? Ну што, не? Калі на палітычны капітал Ціханаўскай 6 гадоў, што беларусы за гэты капітал набылі? Калі ў яе был аграмадны мандат даверу ў 2020. Ну і што з'явілася ў выніку? Якія палітычныя задачы былі рашаны? Якія механізмы створаны, которые дзейнічаюць? Якія праблемы беларуса вырашаны? Якія інстытуты сталі мацнейшымі? Координацыйная рада? Я узгадываю гэтага Коласа, который сказал, мы там зробім там и что. И нету Коласа, Андрухи. Андруха, дзе ты? Заходзь на эфир, поразмаўляем. Ну, і дзе мы знаходзімся зараз, пасля 6 гадоў прашло, адносна той мэты, пра якую дэкларавалі. Ксюша, я завелся что-то. Если хочешь что-нибудь... Увогуле у мяне пытанне, калі палітычны капітал гэта нешта вымяральнае, як грошы, напрыклад, то тады можна яго было не толькі вытрачваць, але і інвеставаць таксама. Можна было не толькі быў давер да светы, і можна было гэтым даверам карыстацца і набываць сабе яшчэ большы палітычны капітал, як у тым же бізнесе укладацца ў нешта і далей набываць. Але ж калі яна расходавала, то можа яна нешта не тое рабіла? Не задаецца гэтым пытаннем Сікорская? Так, я вот читаю комментарии. Как можно было на конференции «Новой Беларуси» назвать вопросы Бабарика провокационными и сейчас говорить не политик? Ну да, спасибо за донат, Оксана, дякуй. Да, это тоже как бы, ну, цікаво. Што гэта пра тое, што Бабарыка кажа, што ён не палітык, гэта ўвогуле вельмі дзіўна. Света толькі, калі памяць не змяняе, пасля 3 гады ці 4 толькі прызнала, што яна палітык. А дагэтуль яна, да які я палітык, я проста вось сімвал усяго, проста вось хто, калі не я. І тут Бабарыка таксама кажа, я не палітык. Вось яны ўсе такія цудоўныя, ніхто не хоча несці ніякую адказнасць, таму што палітык, ён у яго ёсць нейкі вынік. А вось у нашых вынік мы ведаем які. Да, да. Так, я читаю, комментариев написали шмат. Вот. Откуда? И Цукерберг, здоров, давненько тебя не было. Так, ну что, какой к черту политический капитал? Там финансовый капитал на всю голову, да, конечно. Финансовый капитал, я думаю, что яны, ну, нормально там зарабілі на гэтым и продолжают зарабляць. Вось, а нам кажут, что яны вось. Так, ну что, ну мы все-таки давайте по Бабарика. Наступны урывачак, сябры. Гоголь. К нам приехал ревизор. Мы зараз яго прослухаем, а потом разбярем. Добра, что добра чутно, калі я ставлю і мікрафоны не вырубаю. Тады паехалі. Слухаюць. І вось у мяне склалася адчуванне, што гаспадар Бабарыка выступае як аўдытар. Вось калі мы гаворым пра менеджерскую мову, то вось мы тут жылі, працавалі, трымалі супольнасць, працавалі ў медыа, працавалі ў даследаваннях, працавалі з палітзняволенымі і гэтак далей. І вось тут прыходзіць аўдытар, які нас пытаецца, а вы добра працавалі? А вот вы як бы дакладна як бы былі эфектыўнымі? А вось мне здаецца, што вы не былі эфектыўнымі. І вось тут, ну, выбачайце, гэта да нас прыехаў рэвізор.
Гэта не чалавек з нашага поля, ну, на мой погляд, я не думаю, што гэта нейкае вынаходніцтва. Мне здаецца, што гэта цалкам натуральна прыйсці і сказаць: я ўзрушаны тым, сколькі вы зрабілі. Я захапляюся вось вынікамі вашай працы. Ніхто не ведаў у 20-м годзе, што гэта будзе такая цана, і што гэта будзе настолькі складана. І вось вы столькі зрабілі. Вы трымаеце Беларусь у павестцы дня. Вы дапамагаеце адрозніваць народ ад рэжыму. Вы там стварылі супольнасць. І вось замест таго, каб сказаць вось менавіта гэтыя словы, ну вось я пачула менавіта словы: а не вельмі добра вы тут працавалі. То, разумееце, мы тут, жылі, працавалі, ладзілі марафоны салідарнасці, збіралі грошы, рабілі паспарт новай Беларусі, арганізоўвалі план перамогу, арганізавалі гаён, атрымалі супольнасць. А тут прыходзіць чалавек, і вы паслухайце, што кажа, ну, медыйная асоба, да? Што чалавек не нашего поля. Понимаете? І пытаецца, ці эфектыўна яны працавалі. Ввогуле, это што, это дэмакратыя? Вэнс, Рубіо, Як яны глядзіце пасмелі? нас. Як яны ўвогуле пасмелі прапусціць на канферэнцыю чалавека, які задае пытанне. Ай-яй-яй, вось гэта, канешне, Не, так я просто не разумею, а хто тада мае ў них права пытацца пра вынік? Толькі чалавек з вашага поля, который 6 гадоў з вами там Ніхто. разам піліць гранты в гэтай медычнай і палітычнай экасістэме, а звычайны беларус, а палітвязень можа запытацца? Чалавек з Беларусі, чалавек, які з'ехаў. Яны таксама, рэвізоры, да? Бабарыка. Нават калі твой спросіць пра вынік, яны яго будуць клейміць агентам і зраднікам. Як гэта здарылася з Кавалевскім, з тым жа Краўцова таго ж недалюбліваюць і гэтак далей. Але ж яны былі ўсе з адной тусоўкі. Ну да. Я просто дазволю себе заўважыць, што трымаем у павесы, аддзяляем народ ад рэжыму, ствараем супольнасць. Гэта не вынікі, Ірына. Это не вынікі, это фармуліроўкі пра то, што было, типа, пра дзейнасць. Вось, а калі, як казала Ксюша, дасягненне, якіх там, у вас, типа, шмат, у нас, да, нельга ніяк праверыць, вымерыць, апісаць, то адкуль мы ведаем, што гэтыя дасягненні ўвогуле дасягнуты. Вось. І менавіта гэта і ёсць і лжэактывісты. А вы, Ірына, вы і лжээксперт. А гэты, как яго, картапляны гэты журналіст з метро, ён і лжэжурналіст, понимаете? Вот. І мы гэта ведаем, і мы пра гэта гаворым. Да, у нас няма такіх рэсурсаў, як у вас. Нас ніхто не залівае баблом. Вось. І мы кажам з Ксюшай то, што мы думаем. Вось. І, ну, мы в неравной схватке. Ксюша, комментани, я зараз подмотаю наступны кусочек, если есть что сказать. Если нет, то не кажи. Ёсць, не заўсёды. Гэты эфір быў настолькі цудоўны, я яго глядзела нават на 1х. Я не могла паверыць сваім вушам, што я гэта чую. Вось 45 хвілін, ці колькі там было, я чула вось адборную прапаганду. І вось гэта асобна, вось яшчэ ты не зрабіў акцэнт на вось гэтым. Я ўзрушаны тым, сколькі вы зрабілі. Я захапляюся вось вынікамі вашай працы. Ніхто не ведаў у 20-м годзе, што гэта будзе такая цана. Гэта ж гучыць як, пожалуйста, кланяйтесь нам в ножки, пожалуйста, целуйте наши ступни и воду, которой мы омываем ноги. То есть гэта немагчымы ўзровень абсурду, таму што яны не толькі яго крытыкуюць за тое, што ён просто задае пытанне, звычайныя пытанні. Там было гэта пытанне вось столькі. У яго прамове гэта не было, ён нават увесь свой час на канферэнцыі не выкарыставаў. І гэта было маленькае пытанне, але ж яно іх так закранула. І яшчэ
яны просяць не толькі не задаваць пытанні, а яшчэ і казаць спасіба. Дзякуй, за што? За што Не, ну, дзякуй? За Ксюш, што дзякаваць? Ксюш, давай все-таки удакладнім. Там было не толькі гэтае пытанне, там было 3 вельмі моцных удара. Это пытанне мы просто с тобой разбираем, потому что они Так, взаимомочат. Там было пытанне про тое, што пра друзей, што людзям не так. цікава, што робіцца ў сродку Беларусі. І самае галоўнае, аб чым Бабарыка думае і не спіць, а ці выберуць нас беларусы в Беларусі. Вы упэўнены, а за што яны нас выберуць? Бо калі будуць выбары, гэта рэальна вялікае пытанне. Гэта рэальна вялікае пытанне. Может Так. быть, там Павла Латушка, яго чыноўнікі, з якіх ён тут адстойваюць перад захадам, можа, яны яго і выберуць, але я думаю, што мала. Давай паслухаем наступную мазафаку, наступны шэдэўр журналістыкі Белараша Today Яўгена Казарцага, ягонага падначалена з метра ветэрана, да, паехалі. Ну і, канешне, яго цудоўнай госці і Ірыны Сідорскай. Такая прыгожая фамілія. Кагосьці она мне напамінае. У нас хтосьці быў там узгадаў, не трэба казаць. Бабарыка Не гэта трэба. публічнага дзякуй Святлане Ціханаўскай за яе 6гадовую працу, за тое, што яна падтрымлівае тэму Беларусі, за то, што яна падтрымлівае супольнасць, за тое, што яна дапамагае адрозніваць рэжым ад народа і за ўсё астатняе. Але гэтага не было. Вось ён менавіта выступіў як знешні ацэншчык. І ў мяне Я думаю, что Ирина заработала себе на какой-нибудь там, ну, як минимум, мини-грант. Вось гэтым что-то уже яе франыки вот эти уже ее не кинуть, потому что так широ зализвать, ну, просто, да, и ну, я не ведаю, что она там, бля, выкладала в Беларуси, где она там працавала, ну реально, студенты гэтай кабеты, напишите, кто гэта, откуда гэты цуд выйшаў на нашу інфапрастору. Ну, я про яе ніколі не чуў і даведаўся. Мне вельмі Ну, цікава. У нас у Беларусі ўвогуле не было ніякіх гендерных исследаванняў. Наколькі я разумею, гендерныя даследавання гэта частка антрапалогіі, наверное, але ж яны гэта у аддзельную нейкую хвалю вылучаюць. Я ўвогуле не разумею, што такое гендерныя даследаванні. Хто мне объясніць? я не ведаю. Ну, прикинь, она хочет, чтобы такой Бабарыка такой вышел з тюрагі, сказал: Светочка, Франышак, якія вы молоточки, что вы, вы столькі шмат зрабілі. А слухайте, а можно я задам такое малюсенькое пытанне? За что он вообще обязан вас хвалить? Даже если вы и сделали, он ничего не обязан. Ну вы что и не сделали. А калі вы лічыце, что вы зрабілі шмат, бля, да покажите, не нужно слов. Назовите вынік. Вядома, калі Больш ён там ёсць. так. Ну, Больш за вядома, тое, калі ён ёсць. ёсць палітыкі, якія зрабілі рэальны ўклад у палітыку і я кажу пра увогуле свет, не толькі Беларусь. І гэтыя палітыкі іх усе не любілі. Той же Бальцаровіч у Польшчы, які зрабіў гэтыя усім вядомыя рэформы, ён быў захейчаны увогуле спачатку. І ён не казаў: ребята, вы должны мне все в ноги кланяться за то, что я сделал такие прекрасные реформы. Нет, ты их робишь, тому что ты их робишь. А скажут тебе дякуй, ці не скажуць. Ну вось Базняку нешта не сказали дякуй, але ж ён зрабіў вельмі шмат для Беларусі, але ж толькі 13% беларусаў яго палічылі дастойным таго, каб абраць. Усё. І ён нешта не кажа, што вы мне ўсе павінны. А тут нічога не зрабілі, увогуле нічога, зрабілі горш, і яшчэ дзе наша дзякуй? Не, ну, Ксюш, я уже, может, так не казаў бы там, что зрабілі, нічога не зрабілі там, ну, я б, ну, сур'ёзна, можа, что-то і зрабілі там, но тое, што мяне, напрыклад, тычыцца, то не. Ну, смотри, трымалі Беларусь у міжнародным парадку дня, дапамагалі адрозніваць. Ну, так окей, ну, ладно там, падтрымлівалі супольнасць, развівалі дыаспару. Так покажите вынік. Ну, падтрымлівалі Беларусь у Так я кажу, павестцы што я дня. яго не бачу. Я бачу вынік некаторых людзей. Я кажу менавіта зараз, я кажу не пра ўсіх беларусаў, калі што. Я ведаю цудоўных беларусаў, я ведаю цудоўнай дыаспары, менавіта у Швейцарыі у нас цудоўная дыаспара, нават у Польшчы, у Літве, я ведаю
вельмі вялікую колькасць людзей, якія працуюць сапраўды, якія шлюць пісьма, якія дапамагаюць асобным людзям. Яны робяць справу як валантэры, Ну, і Ксюш, ты автопишь, іх Ксюша. праца вымяральная. Ну, мы про это уже казали. Ты автопишь. Мы сегодня кажем про не про простых белорусов. Мы их, ну, не тышимся. Вот сегодня, ну, реально. Так. І я кажу, што вот, гэтыя людзі, я не бачу іх вынік. Прабач, але ж маё меркаванне, што у некаторых пытаннях яны зрабілі горш, таму што я лічу санкцыі, якія тычацца беларусаў, не толькі яны нават дрэнныя, яны не толькі бесполезныя, Не, ну то есть ты лічыш, што яны нічога не зрабілі, ну гэта можа быць такое. Не, я лічу, што больш зрабілі адмоўнага, чым станоўчага, гэта 100%. Самае А страшнае, я лічу суму, я лічу суму 10 добрая, 10 дрэнная, а ў суме гэта 0. Ці чуть менш за 0. Вось. То Ксюша, есть я не лічу, дзе-то асобныя рэчы яны зрабілі добрыя. Я не адмаўляю гэтага. напрыклад, давай напрыклад. Я не памятаю. Ну Потому что нормально. Ну, я памятаю шмат вельмі дрэннага. Ну што бы было добрага? Ну, яны сустракалі сапраўды палізняволеных. Вось сустракалі. І Сустракалі? яны ж усё роўна лічаць некаторых палізняволеных, яны падлічаюць. Яны кажуць пра палізняволеных, гэта таксама добра. То есть ёсць некаторая Не, ну праца. подожди. Але ж яна Яны кажуць пра палізняволеных, таму што гэта іх стратэгія існавання. Яны кажуць пра палізняволеных, каб ім давалі гранты. За гранты яны Але не ж ты спытаў справаздачу. пра тое, што я добрага они робяць. Вось гэта добрае, а тое, што ім даюць грошы, яны гэтыя грошы не на палізняволеных вытрачаюць, гэта адмоўна, і таму ў суме у нас. Так, я просто хацеў сказаць, што самае страшнае, што яны зрабілі на дадзены момант за гэтыя 6 гадоў, яны цалкам забілі веру людзей у справядлівасць, і гэта самае страшнае. Яны цалкам дыскрэдытавалі гэты весь движ. Пускай ён быў рамантычным, пускай ён быў, ну там як некаторыя лічаць, там нейкім беззубым, без супраціву, але гэта быў рамантычны натхнёны движ, дзе людзі верылі адно аднаму, дапамагалі. Сколькі данатаў, дзякую вам, што вы дапамагаеце беларусам. Колькі грошаў тады проста людзі аддавалі сваім беларусам. І ўсё, і гэтага няма. Вось зараз няма ніякай веры, таму што гэта зрабілі нашы, скажем так, лідары. Вось вам вымяральная рэч. Вам ніхто не верыць. І Оля Такарчук кажа: вось мы памагаем, так людзі там не звяртаюцца да нашых фондаў. Да яны не звяртаюцца, потому што яны баяцца, што будзе як з Балхелпам, што іх, блядь, за $300 пасадзяць в тюрягу. Конечно! Да даже за 3000, да даже за 10 000. Ну, про такія сумы я не кажу. 300 мы поможем там или 1000, Так. а потым там всю сім'ю размотаюць па хіміях там или в тюрьму посадят. Ну, кому это трэба? Вось. Да ну нафиг. Вось. Яшчэ самае горшае я дадам вось да твайго, што людзі згубілі надзею. Яны згубілі надзею на нейкія змены, і увогуле тыя людзі, хто быў у 2020-2021 годзе вельмі актыўны, яны зараз будуюць сваё жыццё, і яны нават калі нешта здарыцца ў Беларусі, яны кажуць, што ніколі яны не вернуцца туды, у гэты движ, таму што ніякай веры няма. То есть яны не толькі зараз не ўключаны ў павестку, яны кажуць, што у будучыні яны не вераць у нешта добрае, таму што вось гэты вось гэты палітычны движ, які мы бачым, ён за ім няма ніякай будучыні. І ўсё роўна, калі ты нешта робіш як валантэр шчыра, на твоё месца потым прыходзяць некаторыя людзі, як Франк Вечорка, і кажуць, што ён гэта арганізаваў. Але ж ён увогуле дзе ён быў летом 2020 году. Вельмі добрае пытанне. Яшчэ вось тут тут я комментарий зачитаю, что Сидорская преподавала в БГУ, доктор филологических наук, эксперт в области коммуникации, не поддерживаю ее в высказываниях против Бабарики, но Никсюша заявляет, что она ее не знает. Я размаўляла с человеком, які выкладаў у Беларусі таксама,
і вось ён у мяне тут у другім пакоі сядзіць, і ён ведае добрых выкладчыкаў, ён таксама гэтае слухаў і здзіўляўся троху. Таму я лічу, што я маю права казаць Не, нешта пра Сідорскую, безумовно. ён Справа в яе том, не ведае. что уровень не тот, что она ее не знает. Скажите, коли ласка, а уровень Сидорской тот, что она за гроши приходит и говорит то, что нужно Тихановским вечеркам, что это незалежный эксперт, это разумная кабета. И она так само кирпичик за цеглинкой выбивая веру в белорусов, и ось зараз у этой передачи с Бабарыкой. Да она просто зашкварилась, что вообще. Бабарыка, до речі, сказал, что ён поддяковал там на конференции за то, что прымали у Беларусь у повестки, что там отделяли там э, беларусаў ад рэжыма. Ну але прысутнасць у парадку дня гэта ж не сродак, это не вынік, это вернее сродак, это не вынік сам по себе, это просто Так. средства хадзіць там прасіць. А што гэта вырашыла, якія рашэнні былі прыняты, як палітыка змянілася, какие да вообще держали повестку, так это ни о чем. Отделяли белорусов от режима. И что с этого отрымалася? Были приняты какие-то решения? Может быть, где-то приняли... А дзе вынікі? Вось у нас вось прыклад, прабач за ўстоп. У нас тут банк, які падобны на Рэвалют, ён заблакаваў рахункі расіянам з можна гэта параўнаць да грын-карты, гэта наш перміт С, гэта пастаянны від на жыхарства. І тыдзень пазней я бачу навіну, што тое самае тычыцца і беларусаў. А дзе розніца? Мы ідзем з расіянамі ў адной карзіне, я не бачу ніякай розніцы. Ну гэта можа там нешта есть, но просто калі, напрыклад, з Літвы людзі скардзяцца, што раньше здавалі экзамен на рускай мове, так? Ну, літоўская вельмі цяжкая, а зараз на літоўскай. То есть украінцы могуць учыць сваіх дзяцей на Так. украінскай, а наши не могуць. Права не могуць. Везде все становится Увогуле, хуже и вось хуже. Так что тут? Что тут, ну, вы наотделяли? Что было принято державами? Як полепшилося жыццё белорусов? Ну як? Да вообще никак. Все идет вообще без вас само по себе. Где там люди колбасятся, эти диаспоры, как в Испании? Ну да, там, может, и подъехал там этот сын этого ЖКХшника, может, там что-то и совместное решилось. Но это люди сами все делают, потому что им это надо. И детей легализировать, и это. Супольность они створили. Какую супольность? Кто супольностью этой людзі користается? Какие самі функции? арганізаваліся. Эту Юлю эту, и эту, которая в Чехии там это, как ее в Чехии зовут. Забери у Я іх не памятаю. гранты, што ад іх там застанецца, ад гэтых супольнасцей, ад этих Юлій там. Ну. Прычым ёсць добрыя супольнасці, я не скажу, ёсць добрыя супольнасці, якія вельмі дапамагаюць, якія шмат чаго робяць. Але ж чамусьці яны ўсе валантэры і яны не маюць ніякага дачынення да офіса. Вось Ну. як так здарылася? А то типа Сідорская кажа, што гэтую працу Ціхановскай, да, ее атачэнне, якую Захад і этот США профінансавалі сотнямі мільёнаў, цяжка памераць. Ну дык гэта вообще, так, подождите, так как если нельга памераць працу, то как памераць эфектыўнасць працы? Ну, 6 Яна гадоў яшчэ вельмі працавалі на цікавая казала. перспектыву, как это Гліннік кажа. Мы на перспективу працуем. Гэта, ну, понятно, что вам-то сейчас, что вы, у вас будет у этого, блядь, Лебедька. У него все на перспективу, он уже скоро крякнет, а у него все на перспективу, он работает, все на парламентскую Беларусь, да? Ну, так что, как бы, мы-то понимаем, и мы-то людям рассказываем про это и напоминаем. Ксюша, там, кстати, сказали, что мы с тобой дома размаўляем на расійскай мове, а тут пыжымся, тужымся. Ты дома Калі на со мной рускай размаўляюць размаўляешь? на беларускай, я спрабую размаўляць таксама на беларускай, і калі вы памятаеце, калі я пачынала гэтыя стрымы, я казала на расійскай мове. І калі вы бачыце, я тут пераходжу на расійскую мову вельмі часта, як зараз. Таму што у мяне беларуская мова, я заўсёды кажу, што яна недобрая, у мяне няма практыцы ніякай. І я пишу сваім сябрам, якія размаўляюць на беларускай мове, і магу войсці запісаць на беларускай мове тым, хто размаўляе ў жыцці заўсёды на беларускай мове. У меня такіх шмат. Я б сказала, нават большасць, але ж яны не заўсёды са мной, а дома я размаўляю іногда на
на рускай, але ж увогуле я жыву на расійскай, ой, на расійскай, на ангельскай і на французскай. Што вы ад мяне хаціце ўвогуле? Магу пачаць на гэтых размаўляць. Ну вось я скажу, што я размаўляю на беларускай. У меня ён, конечно, не ідэальны, альбо на польскай. Я рускую мову не ўжываю вообще. Ну, бывает, перехожу, но гэта так. Я это хорошее пытанне. Аккаунт Android адкажу я, таму што я пра гэта думаю, і пасты я сёння рабіў менавіта сыходзячы з гэтага. Можна падумаць, што да Бабарика никто не говорил про аудит. Я говорил, да? Какого хера эта мадам только теперь озаботилась аудитом? Просто потому, что Бабарику не просто услышать или от него просто не отмахнуться. Менавіта таму ёсць вялікая розніца, хто кажа. Кажа, напрыклад, Петрухин или кажа Бабарика, за которого собрали, друзья, 435 тысяч подписей. Понимаете? И за него, насколько я как бы понимаю, за него голосовали, за ним шли образованные люди. Неважно, там, как они были ориентированы там, на Россию, не на Россию, но сам по себе вынік, потому что БЧБ, наши люди, которые там типа годами, все годами что-то делали, и почему они проиграли Бабарики, тоже пытание, так? Тоже же Таму што пытание. беларусы драсейчаныя. І Ну, ім не цікавы пазнякі і ўвогуле нацыянальны рух Северынцы і Дашкевіча. Ім цікавы вось такія людзі, якія для іх зразумелыя. Бабарыка менавіта такой, ён зразумелы для іх, і ён нейкая рол-модэл, які вось паспяховы, але ж ён просты у той жа час. І таму людзі за ім пайшлі, і гэта нельга адмаўляць. Так, ён зарасійшчаны. Гэта для мяне гэта суцэльны праект Газпраму, але ж нельга адмаўляць, што гэта самы ўплывовы палітык 20-го года. Нават пры тым, што ўсе галасавалі за Ціхановскую, людзі ішлі за Бабарыка. Я не ішла за Бабарыка, я не ішла ні за каго, але ж паднялі гэтую хвалю два чалавекі. Гэта Ціхановскі і Бабарыка. У іх былі розныя групы, на якія яны ўплывалі, але ж гэта два чалавекі, якія зрабілі 20-й год. А астатнія толькі на іх рэпутацыі нешта спрабавалі рабіць, і вось ім яны як бы перадалі свой уплыў. Так зрабілася, яны не самі гэта рабілі, яны селі ў турму. Але вот Тихановская подхватила за супругом, и за Бабарыкой там другие люди подхапили, и люди им поверили, тому что думали, что яны такие ж. Але ж калі б выйшла вось у 20-м годзе у маі Тихановская и Маша Колесникова, хто б за іх проголосаваў? Ну, будем шчырымі. ну да. Тут как бы так, Яны слухайте, такі же вядомыя, як я, прабачце. я Были у же 20-м нет, я году. за Бабарику голосовать не буду, но сказать, что он как бы, ну, он умный человек, он умный там, блин, ну я б, конечно, за ним бы ніколі не пайшоў, потому что ён вельмі моцна расейскі. І я так само. Вот, за 6 лет не решена проблема с просроченными паспортами. Что они там в этих представительствах обсуждают? Такая простая проблема не решена. Но я согласен, что ну им это не трэба, вось уж им справа, им патрэбны праблемныя беларусы. Калі беларусы праблемныя, у них проблемы, яны не лезуць у палітыку, вось и ўсё. Вось, и Сергей, покажи скрины своего ТГ, табличку, сколько выехало. Вообще не понял, о чем речь. Правда, у кого право определять и надо... Блин, так, непонятно. Так, Бабарика, так, но убирают его чисто по политике. Когда-то меня за меньше и более орнаментированные клевали, а теперь нормально для них. Ну, вообще, Красулина так, что будет, когда БТ озвучит, что происходило в кабинете Ермошиной? Тихановская 5 лет молчала про деньги, что взяла у силовиков. Думаю, что в кабинете Ермошиной был слив протеста. Я думаю, что слив протеста был, да, вот с отъездом Тихановской. С отъездом Тихановской вот в это время, когда ей дали гроши. Кто и как утвердил Мне вельмі состав офиса, цікава мы это уже ўвогуле, обсуждали. увогуле беларусы, мне падаецца, толькі з беларусамі такая сітуацыя магчыма, што
яны нават не пытаюцца толькі вось тры фрыкі, прабач, але ж вось мы для некаторых людзей такія, пытаемся пра тое, а што адбылося там увогуле ў гэтым кабінеце. Вось, ну, яна ж размаўляла аб чымсьці. Калі б я хацела адмазацца ад нейкай супрацы з Ермошынай, КДБ і іншымі, я б расказала ўсю падрабязна размову, аб чым там было. Тым больш яе муж зараз не ў закладніках, а яна увогуле нічога не Ну, распавядае. І ўсім норм, я ніхто не думаю, задае что гэтых там пытань. был, я думаю, что там был вельмі моцны зашквар, і она не можа яго расказаць. Вось і ўсё. Я ведаю. И яшчэ тут же есть такі момант, что чалавек, который залежыць, у которого там родственники сидзяць, ён не можа быць нармальным, кіраваць нармальна нічым, таму што на яго можна націснуць, як на таго ж Лябедзька. Вось. Э, Тут вот хороший был коммент, вот я его прочитаю, хотя он такой злобарский. Бабарика и так поржал с них. Он выставил Демсилы Беларуси полными идиотами. Ну, они сами себя так выставляют. Бабарика очень интеллигентно сказал нормальные вещи. Кстати, сябры, неважно, как вы относитесь к Виктору Дмитриевичу, посмотрите его интервью на «Свободе». Он говорит очень хорошие вещи, вельми правильные, вельми разумные. Вот. И вот менавіта у дачыненні дэм-сілаў. То бок ён кажа, ну, так як думаю я, і тое, што казаў я, толькі больш такімі разумнымі словамі, больш у него там, ну так, так. Трамп Можна я освободил дадам пра всех тое, пра разумных политзаключенных. людзей увогуле? Таму што вось увогуле я лічу, што можа нават у чымсьці той жа Казарцаў, ён разумны чалавек. Той же Краўцоў вельмі разумны чалавек. Бабарыка таксама ён вельмі разумны чалавек, і каманда у яго цудоўная. Я пра гэта пісала ў сваім канале. І Подожди, команда Бабарика, там, где вот эти были пристосованцы, этот Кравцов, Не Ратненков, ўсе вядомыя з іх, не ўсе вядомыя ўвогуле. понятно. Некаторыя, як та же Маша, яна ў жыцці, вось тоже мне што распавядалі са штаба, увогуле, я думаю, вірус можа распавесці пра тое, як Маша сябе паводзіла за камерамі, але ж я яе разумна не лічу. Калі што, вось яна ўвогуле неразумны чалавек. Але ж там Не, ёсць Машу не шапай. шмат разумных Маша людзей. моя героиня, Машу не шапай. Хорошо, И она пускай, меня не моя. наткняла у турме. Не-не-не. Ксюша и Сергей, Добре. еще раз заметьте на этом видео, как я писал, эта мадам Сидорская не знает, чем занимается СТ и офис. Она же сама на видео это Да, сказала, и при этом хвалит да. СТ. Сказочный человек. Да, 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 очень, очень верно. Но тут просто вы понимаете, что если разбирать этот видос, нам не хватит 5 часов, у нас и так уже время подходит к концу разбора. Оксидант, дякуй за донат. Оксана, дякуй за донат. Вялікі. Варта вспомнить, что пашпарты у консульствах забаранили змяняць ровненько пасля абвесткі пра... Блин, ну пишите, пожалуйста, бачце. Не, я могу прокомментовать, Давай, что давай. пашпарты тады, калі абвесцілі пашпарт новай Беларусі пра праект, абвесцілі акурат 9 жніўня і 3 верасня ўжо забаранілі ў консульствах консульскія паслугі па абмене пашпартоў і іншыя. Гэта было звязана. Гэта не можа быць ніяк супадзеннем, тому что на то, чтобы зрабіць закон, патрэбен час. Таму я тут бачу, прабачце за мою канспіралогію, гэта моя канспіралогія, я маю на яе права, але ж той, хто рабіў пашпарт новай Беларусі, ён нейкім чынам мае дачыненне да КДБ. Прабачце. Я таксама, я думаю, што яны ўсе вельмі цесна пераплецены, і прыклад с Верамейчыкам, і прыклад с этим, с этой, как ее, Мельникова, Зорка, сцэны, і шмат чаго яшчэ. Гэта эти, вы... Просто я ведаю, як працуе гэта трошку, як працуе государственная машина ўвогуле. Гэта вельмі непаваротлівае нешта. Я нават у жніўні, чаму мы маглі перамагчы першыя 2 тыдні, таму што
яны не маглі зарэагаваць, яны былі да аднаго падрыхтаваны, але ж да такога ўзроўню яны не былі падрыхтаваны. І таму я не веру ніяк, што яны за 2 тыдня, таму што было раней, чым за 3 верасня абвешчана пра адмену консульскіх паслуг, зрабілі закон, яны прыдумалі гэта і ўвялі. Ну вот не веру, прабачце. Ксюша, мы будем закругляться и зараз Так, подводить итоги. Там еще про Кравцова у нас еще видосик. Давайте вот сейчас как конечно. бы про послухаем еще спадарню Сидорскую, лжеэкспертку. Это проектами. Вось ёсць мэта, ёсць рэсурсы, ёсць вынік. Мы значыць, робім праект, паказалі вынік, пайшлі да іншага праекта. Гэта Понимаете, да? То есть, про что яна кажа? Вынік. Я не ставлю зараз івогуле не ставлю пытання вынікаў працы Дэмсілаў, там гэтага КПИ. Я только вот недавно узнал, что КПИ это КПД или что-то такое. Скинули или не Так. скинули Лукашенко. Прамежкавыя палітычныя вынікі. Вот давай про іх паговорым. Спадарыня Ірына, беларусам спрасцілі легалізацыю? Не. Урад краіны змяніў правіла для беларусаў, Польши ці Літвы? Не. Праблема беларускіх добраахвотнікаў вырашана? Пока што не. Створаны механізм для гэтых, для людзей, которых няма пашпартоў? Не створаны. Што яшчэ? Сістэма дапамогі выстроена? Не, да яна і не выстроится уже. Какие досягнуты международные решения? Какие есть то, что вы там поехали, резолюции, шмуцы? Где вынник? Резолюция это фуфло. Конкретные бумаги подписаны, не фотки около туалетов там, да, или в холлах отелей. Ну, створана структура, которая не залежыць там от одного человека. Створана, вось мы поглядели с этим, с Дикпиком, да? Мы говорим Байсол, подразумеваем Дикпиковича. Мы говорим Дикпикович, подразумеваем Байсол. Но беларуская дыяспора атрымала рэальныя механізмы прадстаўніцтва? Якая праблема беларусаў, што існавала 6 год, дзякуючы вашай працы, вырашана? Вось гэта палітычныя прамежкавыя вынікі, блядь. Дзе яны? Я Покажите их. А то, что дадам толькі тое, Либецкая што пишет яны Конституцию 50 лет, он будет ее еще писать, ему все ровно. Ксюша, пробачь, я тебя іх яшчэ перебил. вынікам лічыцца тое, што гэты план маршала, напрыклад, тое, што будзе пасля Лукашэнка. Так вось, да тых, хто можа будзе адказваць на гэты эфір, гэта не лічыцца вынікам тое, што будзе калі-небудзь. Мы кажам пра цяпер. Не-не-не, Вось. і тут же глядзі, як яны типа робяць по калгаснаму, да? Яны кажуць про Беларусь будучага, а як Так. да яе прыйсці да гэтай Беларусі будучага? Вы же вядзеце, я наколькі разумею, за грошы донара вы вядзеце Беларусь у дэмакратыю. Так як вы вядзеце? Як мы туды прыйдзем? Так мы туды не прыйдзем. Вы что думаете, что там москалі, там русские, там или лукашенковские гэтые кубраковы отдадуць вам уладу? Что типа скажут, давайте, какой, бля, круглый стол, кто с вами будет размаўляць? Вы кто? Кто вы такие, сябры? Вы нічога не вырашаеце вообще. Нічога, ністэты. Ну, вось, напрыклад, даже не могу не подвязать гэтую Чаціліну, да? Год працавала ў місіі ўнутры гэтай сістэмы, кажа, яна кажа, Ірына, не можаш працаваць, это цытаты, не можаш працаваць эфектыўна, сыходзь. Я уперлася ў столь. Не трэба працэсаў дзеля працэсаў. Я ведаю, кажа яна, бізнесменка, што трэба рабіць, але мне не хапае механізма. Дык можа, праблема не ў тым, што бабарыка банкір і патрабуе нейкія КПІ. Можа, праблема ў тым, што пытанне, дзе вынік, вельмі непрыемна для этой купкі людзей, да которой належыце вы і з которой вы там корміцеся. Ну, вы прызвычаіліся апісваць сваю дзейнасць працэсамі. Вось у чым праблема. Дзеянняў няма. Працэсы, гранцік, праекцік. Ну, а мне не трэба там КПІ, мне не трэба ніякіх табліц. Мне трэба вынік, як і шмат каму з беларусаў. Ну, что-то я завелся я что-то, Ксюша, старый уже, старею. Еще на работу Я скоро так само, выходить. Я уже таму што сегодня тэма такая. карту Тэма. водителя уже сделал себе. Все, уже скоро в рейс.
скоро в рейс. Цудоўна. Уже скоро мы с тобой расстанемся навсегда. Так, ну так. Так, ну что, тут мы хотели яшчэ 128 9 человек нас смотрит. Слушай, у нас идут большие рейтинги. Я не знаю, с чем это связано. То ли от того, что ты со мной, то ли от Тема. того, что я с тобой. Вообще не могу понять. Так, давай уже эту прыбярэм гэтую. Я просто вельмі хачу, каб нас паглядзеў Трамп, Вэнс или Рубио хотя бы, Я или хотя бы сёння Powell. у сваёй Я А? сёння ў сваім твиттер-аккаунце меншанула Коула. Ён мала на каго падпісаны, ён чытае ўсё, нават калі не адказвае, наколькі я бачу, ён чытае. Вось, і я сказала аб тым, што калі вызваляць 800 чалавек, то няма ніякага механізму для ўсіх. Вось, каб ён звярнуў увагу. Таму што вось я такая, жалуюсь Коулу, прабачце. Калі у вас есть твиттер, прашу прийти и лайкнуть мой пост гэты, каб Коул Ребята, заўважыў падтрымку. я не знаю, я пишу прям в этот, им в администрацию пишу, Венсу, пишу Рубио, все пишу, как бы все рассказываю там, как Цудоўна. бы, чтобы они имели в виду, и чтобы не было никаких денег вообще, никаких, чтобы дали блогерам, мне, вирусу и беглому, и как бы, чтобы посмотрели, что мы сможем зрабить, ну и все, и тогда что это? Так нечестно, это не демократично давать там этому инфопоинту, да, вот. Так, и, короче, Ксюш, друзья, хочу про это, как это называется, проспойлерить, да, интервью. Вот Бабарика очень хорошую вещь говорит про opposition, полностью разделяю. И я говорил то же самое, но Бабарика же умнее, чем я. И не в 2 раза, думаю, что в больше. Очень займаецца апазіцыя, яна што можа стварае некую эліту, там некі распрацоўвае рэформы, працуе з заходнімі партнёрамі, каб уплываць на ситуацию в Беларуси. И вот как раз та же самая, вы абсолютно правильно вот уловили эту суть. Мы работаем сами для себя. То есть как позиция в 16-18 работала сама для себя, то есть выстраивала тот мир, который она считала нужным, особо не интересуясь, а какой мир-то, собственно, нужен белорусам. То есть один человек в 94 году пришел и сказал, я знаю, какой должна быть Беларусь. И уже 32 года там ее строит. Понимаете, это важно. Он все сказал четко. Оппозиция работает только для себя. Кто-то, чтобы себя просовывать по политической, ездить там по паре, шмаре. Кто-то, чтобы там писать конституции. Но все вместе они не думают про белорусов, они думают про свой добробыт. И они не будут вертаться домой, потому что там им будет шмат кому больно, а по другой им тут хорошо. Яны яны ж працаваць не смогуць па-нармальнаму. Ну ніяк, потому што глядзіце, палітыкі, ну вось зноў жа нагадаю вам Шаціліну, яна думайце пра ёё што хаціце, кажыце, но яна сказала правільныя рэчы, і я абмяркоўваю только іх. Яна сказала як сумленны палітык: не можаш працаваць, свалі. Вось, а яны же, Вельмі да, добрае інтэрв'ю яе да, увогуле, я а паглядзела. яны же, латушка, у яго гэта, КДБ все против него делает, Мельникову КДБ подложила ему, да, министр обороны какой-то прибалтийской страны ушел из-за этого случая с поста, ну, на границе, да, ушел с поста, потому что, да, это его промашка, это его зона отказности, а у этого все, блин, КДБ. Ну, почему? А чем отличается латушка со своей Янкой от этого Лукашенко со своим Колькой? Тоже постоянно тягает ее с собой, тоже каким-то образом он же дает ей зарабатывать. Она же, ну, не на панели стоит, да, а живет, и она же не за, ну, как я, например, не за 1000 снимает злотых апартаменты. А хотя у меня евроремонт, я вам скажу, у меня как бы гуд. Но я видел, там снимают и вообще. Ну, понимаете, про что я говорю? Ездит по каким-то встречам, блядь, он там ее устраивает. Вот. Поэтому никогда, ну, вот, ну, вы видите, да, этой оппозишену верить нельзя. Абсолютно, абсолютно. Так, ну что, сейчас твоего любимчика Кравцова, я так понял, что ты к нему питаешь какие-то нежные чувства. Все, давайте послушаем. Увогуле не нежны, але ж гэта таксама вельмі
я б сказала, опасны чалавек, як Бабарыка, таму што ён разумны. Вот разумныя людзі, яны вот Такарчук, яна смешная, канешне, але ж яна, ну, бесполезная Смешно. ўвогуле. Ад яе нічога нельга ажыдаць. А вот ад такіх людзей можна чагосьці. Я лічу іх, прабачце, ФСБшнымі абодвух. Але я назіраю і за Ну, давай. Бабарыкай, і за Краўцовым. Ставлю твоего любимчика со знаком минус, в смысле отмовного. А ну это такое, знаешь, да, давай будем, кто лучше подготовился к речи, кто лучше выглядел, у кого, понимаешь, таких фейковых проектов, как Беларусь Нетворк, у Светланы Тихановской там их 50. Ну, а вот Виктор говорит, что ты уже придумаешь, уже все давно придумали. Ну вот мы давайте его раскритикуем. А остальные Либер 3 слоны. Такой замечательный проект, понимаешь. А у Бабарика Беларусь Нетворк тоже с Павлом Либером, правда. Это нет. Это значит, типа, вот не очень хороший проект. Ну, то есть это такое, ты знаешь, ну вот, коммунал. Не серьезно. Слушай, он умный мужик, и все у него в порядке, просто, конечно, команда, да, очень нужна. Этот хороший добродей Пашка Либер, паўсюль ён, паўсюль. І ўсё ж на Вот гэта валантары. вельмі цікава, што вроде гэта как-то проекты конкуренты, 3 слоны и проект этот Беларусь Нетворк Бабарыкі. За імі стаіць адзін чалавек. Вось тут я раблю канкурэнта, і тут я раблю яму канкурэнта. Як гэта працуе? І вось вельмі цікава, што чалавек, які знае вельмі добра пра апазіцыю, пра ўнутрак гэтай апазіцыі Краўцоў, кажа, што такіх фейкавых праектаў, то есть ён кажа прамой рэч'ю, што гэты ўсе праекты і Ціханаўскай, і Бабарыкі, ўсіх гэтых людзей, гэта проста фейкавыя праекты для атрымання гранту. Усё. Нічога сапраўднага зараз не робіцца. Ну, і я думаю, што і не рабілась, Ксюш, і не рабілась. Яны Конечно. прывыклі. Я табе скажу, што вось гэтыя валчары з АГП, гэтыя старыя, так, яны ведалі ўваходы, яны ведалі, як гэта все працуе. Конечно. Ягоров, гэты грантасмок, который там пісаў кніжкі, як браць у захада гранты, яны все гэта ведалі, яны ведалі, што как трэба. Яны іх увялі, і зараз, ну не ўсім хапае, но тым не менш. Сябры, я думаю, што вынікі мы подвели, да, мы бачым адлюстраванне Беларусі, з которой мы з'ехалі, мы бачым тыя самыя захады, а можа яшчэ і хужэйшыя, што ў Лукашенка, што у Ціхановска. І мы бачым, што няма альтэрнатыўных СМІ. Ёсць какие-то вот такие маргіналізіруючыя блогеры, которые, дарэчы, напрыклад, типа мяне, вось, которых галаса, не чутно. Мы бачым тое самое, да, то есть все, как это, почта, телевидение, да, там что еще, там все как бы захвачено, вот. Пшикро, грустно это, конечно, но мы фиксуем такие речи. И с Бабарикой они расправляются как лукашенковские. Просто рвут его. Вот, мы уже не будем там опускаться, чтобы там разбирать этого, сегодня, по крайней мере, Соленкова. Хотя я думаю, что он все-таки сын Мацкевича, Владимира. Я тебе серьезно говорю. Вот присмотрись. Вот. И да, не будем. И Олю тоже. И я вам напомню еще, друзья, что написал, значит, Статкевич пост в Телеграме. Может, это не Статкевич, но похоже, что Статкевич, что типа не нужно там, нас тут делят, там, да. Вот. Ну и там Оля этот пост обсуждала, сказала, что типа это вирус там всех ссорит, да, белорусов. Вот. Я просто, когда вспоминаю про Олю Токарчук, и вот смотрел сегодня ее эфир, значит, я просто вспоминаю, как она разорвала Тихановского. И мне тогда Тихановского было вельмі шкада, потому что, как бы то ни было, потому что я тоже лічу, что чувак за грошы гэта рабіў, але калі гэта, мало ли я помыляюся, да, и чувак так крепанул, и он был все-таки Че Геварой там в какой-то степени, да, поднимал народ. И какая такая вот Оля, да, которая там, не знаю, там, то ли она зверин, то ли она там на пиве постоянно, но она, короче, себя накачивает. Вот нет ничего страшнее недоброй, в смысле, когда женщина, знаете, вот в женщине самое прекрасное — это доброта. Просто доброта, которая сквозит с ее глаз, да, вот и по ней видно, когда в женщине нет доброты, это просто кошмар, вот, и вот у Оли, может, это подозверина, может, так она добрая,
Вот, и сябры, і я упэўнены, што і са Статкевічем, если он что-то скажет против офиса, выпустят Олю, и она покажет, что такое озаренок, что озаренок там ей там в пуп не дышал. Ну, сябры, будем на гэтым з вами развітвацца. Вялікі вам дзякуй за актыўнасць, вялікі вам дзякуй за данаты, за вашу увагу. У нас 133 чалавека глядзіць, гэта вельмі добра. Нет, нет денег Тихановской, говорит Трамп. Я надеюсь, что когда-нибудь он это вообще осознает и скажет. И Радио Свободу тоже закрываем, потому что они репостят Белту. Подписывайтесь на телеграм-канал Ксюши, шукаем белорусов, на чатик Плешковой, подписывайтесь на телеграм Народный репортер, телеграммы все мой на экране, Ксюшины телеграммы в описании. На этом мы, сябры, с вами прощаемся и до, ну, наверное, до субботы. Да, Ксюш? Живе Беларусь! До субботы. Слава Украине! Боже, храни Америку! Нех же Живе Польська! Беларусь. Ён не з офіса, ён з двару, дзе жыццё гаворыць з намі. Камера ўключана, круг наперад, і праўда ўжо перад намі. Калі ўсе маўчаць, ён кажа, калі крычаць стоп, ён ідзе. Калі ты бачай выйне, а ты вярнуся, значыць яшчэ не перамуся. Народны рэпартёр, голас вуліцы, прамая размова. Народны рэпартёр, пытанне людзей нас не прымусяць маўчаць ніколі. Яму кричали: стой, свой рот закрой! Ціснули страхом і турмой, але чим мацней стискали круг, тим гучней становився дух. Народний репортер, голос вулиці, прямая розмова. Народний репортер, питання людей не примусять мовчать ніколи. Хтось міняє слово і екран, але сутність не міняється з нами. Камера не дає, хто ми викинь учора, і гэта не сховать новими ім'янами. Народний репортер, голос вулиці, прямая розмова. Народний репортер, питання людей нас не примусять мовчать ніколи. Сьогодні Петрухін, завтра кожний з нас. Покуль працює камера, правда живе у нас.